Прывітанне YouTube, мяне завуць Усіслаў, я ролікі здымаю на YouTube у гэтых тэртэрнетах. Трошкі хвалююся, бо зараз будзе такое раскрыццё душы. Шлях да развіцця. Заўсёды побач. Небяспечная рэч. Магчымасці. Частка мяне. Даражэй за жыццё. Самое важное на свете. Конец усяму. Залежнасць ад Ютуба і беларускай мовы. Калі пражыць, то годна. Тое, што вядзе да успехаў. У самым сэрцы. Яго не вернуць. Не кожны мае. Фальсіфікацыя і знішчэнне маёй радзімы. Падпісчыкі. Дзяржаўныя СМІ.